Для жанчыны за кратамі сям'я і дзеці – гэта самая дарагая, але і самая ўразлівая зона. Менавіта таму турэмная сістэма цынічна выкарыстоўвае мацярынства як інструмент псіхалагічнага шантажу і ціску. Паліна Шарэнда-Панасюк узгадвае, як адміністрацыя спрабавала маніпуляваць самым святым. Дзяцей узгадывалі толькі калі вось прыязджалі хтосьці там пагражаць, то яны, конечно, узгадывалі, што падумайце о дзецях, ваши дзеці без вас будуць расці. Яны ж мне навесілі гэты дэкрэт 18, то бок, якія дзеці, што яны маглі пра дзяцей згадваць. Яны выкарыстоўвалі дзяцей як элемент ціску. Страшна не было, бо я ведала, што дзеці эвакуяваныя, што яны над імі ўлады не маюць, над маімі дзецьмі. Рабіце самое, што хочаце, але дзяцей вам ужо не дастаць. І гэта, конечно, вельмі давала моц. Тое, пра што ідзе размова, пра гэта, я б назваў гэта шантажом, спробамі шантажа самым дарагім для чалавека, для жанчыны, у першую чаргу. Гэта сям'ёй, гэта дзецьмі, конечно, найперш. Гэта паказвае у такім свеце супрацоўнікаў, які гэтым займаюцца, у негатыўным свеце. Па-першае, яны прапануюць як бы паклапаціцца чалавеку, які цалкам ад іх залежны, чалавеку, які знаходзіцца пад іх уладай, аб дзецях, якім чынам пачаць супрацоўнічаць з імі, пачаць крывіць душой, пачаць там неяк, так тут карэктна выразіцца, даставляць непрыемнасці, скажем так, сур'ёзнай, ствараць складанасці іншым зняволеным. Слухайце, увогуле, нармальны падыход такі, калі мы з вами размаўляем в кантэксце расацыялізацыі. І, конечно, сувязі, аднаўлення падтрымання, аднаўлення сувязі з сям'ёй – это вельмі істотны элемент расацыялізацыі, калі казаць пра вязняў і вязанак увогуле, асабліва жанчын. Зняволенні. Дзяржава мусіць ствараць адмыслова умовы такія, каб гэтыя сувязі падтрымліваліся, умацоўваліся. А тут мы бачым зусім не проста адваротна, а такое пачварна адваротнае. То бок размова не ідзе пра тое, што паклапаціцеся пра сваіх дзяцей, давайте мы там вам дадатковыя спатканні арганізуем, давайте вы пабудзеце з імі, давайте мы запішам нейкае відэа, адпраўце сваім дзеткам, давайте мы там дапаможам вам лісты пісаць і атрымліваць ад дзетак. Зусім наадварот. Гэта проста, люстэрка нашай пенітэнцыярнай сённяшняй сістэмы ва ўсім вот этом так адбіваецца. Калі Паліну пазбавілі волі, яе малодшаму сыну было ўсяго 4 гады. За 4 гады калоніі дзіцячая памяць змянілася. Вярнуўшыся, жанчына сутыкнулася з тым, што сувязь даводзіцца будаваць літаральна з нуля, праходзячы праз этап узаемнага прывыкання. Дарослы дзіцёнак уже, якога я пакінула 4гадовым, а тут яму ўжо 8 год. То трохі так, канешне, ён разумеў, што гэта мама, ён чуў, што гэта мама, канешне, я не была той мамай, якая была для яго ў 4 гады мама, то бок. Канешне, гэта час, гэта дзіцячая памяць, гэта зразумела, што першы момант гэта проста незнаёмы, як бы чужы чалавек быў на ступені. Хоць яна і мама, хоць мы казалі, дзе я і што, якая там мама, але, канешне. Гэта трэба час, каб гэта аднавіць гэтыя сувязі. А што ён просіць вас зараз зрабіць? Ёсць нешта такое, што ён просіць толькі вас? Пачытаць казку ён просіць толькі мне, урокі з ім зрабіць, ўжо такія рэчы, якія он ўжо мама кажа. То бок мама, калі раней так яшчэ не, он весь час нават мама казаў, то цяпер ему адчувалася, што он так трошкі ему так штучна яму гэта казаць мама. А зараз у яго ўжо все уже нормально аднавілася, то есть он уже так, як бы так і трэба, толькі мама уже все, мама, іди сюди, мама, паглядзі, мама там. А якая яго мама? Для яго я, напэўна, зараз вельмі строгая мама, бо я пачынаю забараняць чіпсы, я пачынаю забараняць есці шмат цукерак, я пачынаю там выціраць нос, глядзець, як ён апрануты.
Ці добра все зашпілена. Нават калі Паліна ведае, і дзякуй Богу, што яна ведала, она магла сябе адчуваць больш упэўнена і размаўляць з гэтымі людзьмі, которые спрабавалі яе шантажаваць, я маю на ўвазе. Яна ведала, што дзеці знаходзяцца ў вольнай краіне, дзеці знаходзяцца з бацькам і магла адчуваць сябе упэўнена. І, конечно, все роўна для маці, для любой маці гэта будзе такім шокам, калі яна не мела магчымасцю не фотаздымку ўбачыць, атрымаць. Дзеці растуць, і Паліна пра гэта таксама кажа, што зразумела, калі было чалавечку 4 гады, а праз 2 гады то зусім іншы ўжо чалавек, так мяняецца, і любая маці будзе вельмі за гэта перажываць, просто балець у яе сэрца, што што, нягледзячы на ўсе тыя акалічнасці, што дзеці знаходзяцца у добрым асяроддзі. Таму гэта таксама такія, бачыце, я б сказаў, это бесчалавечныя, просто такія вось адносіны, такія прыёмы, нізкія, подлыя. Прайшоўшы праз сапраўднае пекла, Паліна засталася сабой. Жанчынай, якая не церпіць несправядлівасці, займаецца дзецьмі, ходзіць па крамах і цвёрда ведае. Яна не ахвяра. Яна перамагла. Не ведаю, як пра сябе сказаць. Я такая чымсьці кансерватыўная, чымсьці цвёрдая, чымсьці мягкая. Просто розная. Я спадзяюся, што я розная, але я такая мэтанакіраваная жанчына. Я таксама. Для мяне вельмі важна, каб па справядлівасці каб было. То есть я памятаю, што я з дзяцінства вельмі нецярплівая была да несправядлівасці. І гэта ў мяне ёсць. Я як всякая жанчына там і гатую, і прыбіраю, па крамах хаджу, і дзецьмі займаюся. І для сябе час знаходжу.